Моё імя Вен, мне 30 гадоў, і я з Японіі. Я мастак перформансу. Мяне наймаюць, каб я здзяйсняў людскія мары. Таемныя чорныя мары. Я хацеў быць зоркай кіна. Ну там, мадэлькай або акторам. Пасля 100 або 200 праслухоўванняў і малых роляў, ведаеце, я зразумеў, што ўжо дос. І тады я пачаў працаваць у эскорце. Мае кліенты мелі багата фетышаў, таму я надумала стаць, там, паном шчырым і ператварыў усю сваю хату ў цямніцу, пан цямніцы, з шчырай цямніцай у маёй хаце. І ўсё вельмі добра. Фістинг за $300. І, звычайна, хлапец дужа любіць у дубку, або... каб насамрэч, каб разняволіцца, і я маю доўгую латексную рукавічку, што цянецца ажно да мае пахі. Дык я надзяваю хірургічную латексную рукавіцу проста на запясце. І смазваю. І гэта доўгі працэс, каб запіхнуць усю руку туды. Але... гэта моцнае адчуванне для чалавека, і пэўна для мяне таксама. Гэта, вы звязаныя з гэтым хай толькі фізічна праз руку, але чамусьці гэта болей эмацыйна, болей псіхічна, і мы абодва, разумееце, дасягаем аднаго пункту. Гэта насамрэч дзіўна, адначасна. І я зразумеў, што на канцы такіх сеансаў я дужа стамляюся. Не ведаю, я адчуваю сябе голым, бо я ўпершыню гляджу на сябе, мажліва. То бок не на сябе, а на гэты аспект майго жыцця ўпершыню. І гэта было люта. 35 гадоў ужо, ніколі не думаў пра гэта. Маркотна. Мне маркотна цяпер, я не ведаю чаму.